Вітаю, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час у нас эфір, абмеркавання, аналіз кіраўніком Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктарам паліталагічных навук, сябрам Вольнай Беларусі Паўлам Усавым. Добрый дзень, спадар Павел. Вітаю. Ну, як звычайна, шмат усяго, але давайте, можа быць, пачнем з таких вот дня сённяшняга. Хоць мы привыкли по старой советской традыцыі, якая захоўваецца і ў сучаснай Беларусі, адзначаць дзень перамогі 9 траўня, але у Еўропе адзначаюць і лічыцца днём перамогі 8 траўня, сёння. І напярэдадні гэтага дня Лукашенко выступіў з таким чарговым сваім стендапам, дзе шмат казаў за мір, як кажуць, за здравие, але, як звычайна, закончыў за упакой. Пра ядзерныя пагрозы, пра тое, што мы тут адкажем. Вы бачыце нейкую вот сувязь? Вот для чаго? Навошта напярэдадні, ну, нібыта вось такога жалобнага ў пэўным сэнсе дня, і зноўку кідацца пагрозамі ў стылі гэтых расійскіх ягоных патронаў можам паўтарыць? Ён заўсёды на такіх урачыстасцях трэс кулакамі і казаў, што мы тут пакажам. Калі прасачыць усе ягоныя выказванні падчас там альбо 9 траўня, альбо там 3 ліпеня, ён заўсёды скіроўваў увагу на тое, што ось захад нам пагражае, нават у перыяд, калі нейкая там была адліга у адносінах з заходнімі краінамі, стварэнне вобразу ворага на захадзе гэта аснова той парадыгмы ідэалагічнай і палітычнай, якая існуе ад моманту, калі Лукашенко прыйшоў да ўлады, бо захад і дэмакратыя гэта заўсёды варожасць, заўсёды параўнанне было з гітлераўскай нямецчынай, заўсёды такія адбываліся канатацыі, яшчэ задоўга да таго, як Путін стаў ворагам нумар 1, калі нават пуцінаўская рыторыка была даволі мяккай, Лукашенко заўсёды выкарыстоўваў такія радыкальныя выказванні, так што ён у сваёй стыхіі нічога надзвычайнага, акрамя, канешне, там пагрозамі нанясення ядзернага удару сказана не было. Канешне, ўзровень радыкалізму, ўзровень агрэсіі павысіўся, гэта і зразумела, зыходзячы з таго, што Беларусь фактычна уцягнута ў супрацьстаянне глобальнае, не толькі ідэалагічнае з захадам, уцягнута у пэўнай ступені як суагрэсар у вайну з Украінай, усё роўна разглядаецца як элемент небяспекі і пагрозы як украінцамі, так і іншымі суседзямі. Ну і, канешне, фактар размяшчэння і кантроля расійскай тактычнай ядзернай зброі на Беларусі, бо яна знаходзіцца якраз такі пад кантролем і будзе знаходзіцца пад кантролем Расіі. Сцвярджэнне таго, паказчык таго, што Расія кантралюе гэтую прастору, маю на ўвазе Беларусі, і будзе яе выкарыстоўваць як свой рэсурс. А тое, што ён там крычыць, што як там, калі неабходна будзе бараніць краіну, я буду рабіць усё, што заўгодна, гэта, канешне, спроба яшчэ раз прадэманстраваць, што ён нібы нешта яшчэ ў Беларусі ў кантэксце стратэгічных пытанняў ці тактычных нешта яшчэ кантралюе. Гэта для ўласнага электарату, але ў рэчаіснасці кантроль і так званая чырвоная кнопка будзе знаходзіцца і знаходзіцца ў Маскве. Але ж шмат казалі пра тое, што такое у ментальнасці беларусаў дзесьці на ўзроўні ледзь там не нацыянальнай ідэі, вось гэтая фраза «абы не было вайны». А тут постоянно про войну, про тое, что вот мы откажем. Ну, калі раней там мы там вот миротворцы, мы вот тут ніколі, а зараз вот мы откажем, ніякіх чырвоных ліній, толькі вось агрэсія ў наш бок, і мы тут же ўсіх у ядерный попел. Ну, вайна ўжо і так ідзе на мяжы з Беларусю, і Беларусь у гэтай вайне заангажаваная.
беларусы воююць по баку украінцаў супраць расійскай агрэсіі, Беларусь з'яўляецца аб'ектам расійскай агрэсіі, выкарыстоўваецца як фактор агрэсіі. Мы ўжо ў вайне, і праблема толькі тых беларусаў, якія гэтага не разумеюць. Так, усе адэкватныя людзі даўно ўжо зразумелі, што вайна прыйшла на нашу землю, і прыйшла яна з Лукашэнкам. І дзякуючы Лукашэнка, і дзякуючы той ягонай палітыкі вынішчэння беларускасці і Беларусі, якую ён вядзе з 94-го году. Канешне, ён будзе заўсёды гэтую рыторыку паўтараць, што мы мірныя людзі. Дарэчы, фактар вайны – гэта ключовы фактар утрымання ягонай улады. Пры умовах, калі вайна будзе скончана і прайграная, для Лукашэнка гэта палітычная, а то і фізічная смерць. Ён зацікаўлены ў тым, каб вось гэтая гістэрыя, каб унутраная мабілізацыя, каб вось гэтае палоханне беларусаў нейкай знешняй агрэсіі, гэта фактар утрымання ягонай улады, як і фактар утрымання улады праз Пуціна. Якраз такі распальванне канфлікту, пашырэнне гэтага канфлікту. Гэтая сістэмы неотаталітарныя, беларуская і расійская, яны будуць існаваць, пакуль яны будуць у стане весці вайну. Неважна, ці яны гэтую вайну прайграюць, для іх самае важнае – гэта працэс на ўтрыманне гэтай вайны у стане актыўнай фазы. Калі можна мабілізаваць унутраныя рэсурсы, калі можна пашыраць рэпрэсіі, калі можна увагу скіраваць на нейкія знешнія вынікі, ну і калі можна цалкам зачыніцца на захад і рабіць у сваіх краінах усё, што заўгодна. То бок вайна – гэта, яшчэ раз падкрэслю, прадумова, ключовая умова існавання рэжыму Пуціна і рэжыму Лукашэнка. Таму яны будуць зацікаўлены, канешне, у распальванні варожасці, у стварэнні фіктыўных, актыўных, ілюзорных правакацый на мяжы, там крычаць пра тое, што ўжо там 90 тысяч на мяжы з Беларусю размешчана. Уявіць сабе, такая колькасць людзей, так? Колькасць толькі польскай арміі, калі я не памыляюся, каля 100 тысяч, а тут ужо разгорнутыя, нібы гатовыя да атаку на Беларусі, за захопу 90 тысяч. Канешне, гэта рыторыка ваенная, гэта ваенная прапаганда, яна якраз таки будзе узбуджацца, і выкарыстоўваючы вось гэтую савецкую міфалогію, яна укладаецца вельмі лёгка і проста ў головы нават не беларусаў, а той часткі, якая актыўна падтрымлівае Лукашэнка, вось гэты ура-патрыятызм, які цалкам інтэграваны з канцэпцыяй расійскага свету. Зараз ужо па сутнасці нельга адрозніць, дзе расійскі свет, а дзе той неосавецкі свет, які Лукашенко адбудоўваў з 94-96-5 году, калі вярнулася, знішчылі нацыянальнае свята 25 сакавіка, увялі свята 3 чэрвеня, ліпеня вызвалення Менску ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, як дзень незалежнасці, просто вось з галавы ўзялі, там гэта ягонае атачэнне, всякія Сініцыны і же з імі. Канешне, да моманту, пакуль у Расіі не рэабілітаваўся сталінізм і камунізм, Лукашенко на гэтым актыўна гуляў. Гэта неосавецкая ідэалогія, нават закідаў Пуціну і Расіі, што яны там забыліся пра мінуўшчыну, пра гэтыя святы, што вось гэта толькі я з'яўляюся манапалістам, ён актыўна гэта выкарыстоўваў. Зараз гэта ўжо фактычна манаполія вярнулася ў рукі Масквы і стала часткай ідэалогіі расійскага свету, і Лукашенко тут у гэтай ідэалогіі з'яўляецца выключна фігурай абслугоўваючай, то бок падмацоўваючы вось гэтую агрэсіўную рыторыку, якая на руку Маскве. Пачуем, што яшчэ Пуцін будзе казаць з такімі пагрозамі ядзернай вайны. Тое ж самае ён паўторыць, толькі з больш такім акцэнтам на тое, што вярнуўся нацызм у свеце, і мы змагаемся зараз з нацызмам. Дарэчы, Лукашенко будзе знову прысутнічаць як вассал. У мінулым годзе быў, у гэтым годзе як вассал, ён паехаў у імперыю, у Маскву, і будзе сядзець там сярод квазі-ветэранаў разам з Коляй. Вось як гэта было, хіба ў мяне. Напыжыўшыся як мінулы раз,
і слухаць, паддаківаць на фразам про тое, гэта не мы фашысты, это вы. Вось гэта таксама фактор васалітэту, бо ён там нейкія урачыстасці былі ў Менску, ён заўсёды там прысутнічаў, а зараз манаполія абсалютна, і гэта усе памятаюць 9 траўня 2020 году, такі ключовы момант, калі ў Маскве гэты парад адмянілі, а ён хацеў паказаць, што ён ўсё ж такі самастойная фігура, і для яго святое гэта 9 траўня, нават назвалі гэты парад смерці, гэта пік ковіду, ён сагнаў людзей. Гэта яшчэ адзін такі дадатковы фактор, які спрычыніўся да калапсу ягонай сістэмы і крызісу палітычнага. Ён гэтага і так і не зразумеў, але вось пасля 20-го года ўсе 4 гады ён цалкам ужо абслугоўвае ідэалагічны экскурс, ідэалагічную парадыгму расійскай імперыі. Вось, можа быць, там троху заканчваючы гэтую тэму, але тым не менш, с аднаго боку кажуць, што Лукашенко атрымаў как бы загад з Крымля падтрымаць вось гэты ядерны шантаж, які пайшоў з Расіі, каб зараз вот яшчэ добавіць свайго, так умоўна кажучы, лукашэнкаўскага каларыта сюды. Іншыя кажуць, што ўсё ж таки адчуў настроі гаспадароў у Крамлі і просто далучыўся свой голас да гэтага крамлёўскага хора з ядернымі пагрозамі. Але тым не менш, вось зараз паехаў у Крэмль, будзе безумоўна удзельнічаць у гэтых святочных мерапрыемствах до 9 траўня, але будуць і перамовы з Пуціным, будзе і пасяджэнне у рамках ЕАЭС, Еўразійскага эканамічнага, да, нешта там будуць абмяркоўваць, і на фоне словаў военных экспертаў, што хутчэй за ўсё альбо на канец гэтага месяца, альбо на пачатак наступнага Расія рыхтуе чарговую вялікі там спробу наступа ва ўкраіне, ці не... Я разумею, что тут как бы такая канспіралогія троху і гаданне, але не думаеце, што можа быць будуць чарговы раз схіляць, прымушаць яго, каб беларускіх салдат скіраваў таксама на дапамогу расійскім акупантам ва ўкраіну? Гэта трэба разглядаць як магчымую пагрозу, як магчымую сітуацыю, бо, як я ўжо казаў, Беларусь ужо не з'яўляецца самастойным суб'ектам геапалітычным. Гэта рэсурс расійскай агрэсіі ў дачыненні да Ўкраіны, ў дачыненні да захаду, і тое, што ён выказваецца, гэта нават не трэба загадаў з Масквы, гэта ўжо ягоная роля, ён у яе ўвайшоў, роля такой другой галавы, якая будзе брахаць на Украіну і на захад. І конечно, падвышаць тэмпературу напружанасці на мяжы у сэнсе такім псіхалагічным ціску, у сэнсе стратэгічным, конечно, гэта абрацца не зброяй, вучэнні з выкарыстаннем ядзернай зброі з аднаго боку неабходныя, і на гэта накіраваныя перш за ўсё ключовыя ўвагі Масквы, змушэнне захаду на нейкія перамовы. То бок зараз ужо вядуцца падрыхтоўкі да так званага мірнага саміту па формуле Украіны, так, адносна сканчэння вайны і падпісання мірнай дамовы. Нейкай, я не ведаю, падпісваць мірную дамову з Расіяй можна толькі капітуляцыю падпісваць, ніякія мірныя дамовы працаваць не будуць. Ну, але прынамсі ўсё роўна Украіна змушана нейкую формулу прадставіць, бо захад вось ён збянтэжаны, ён не ведае, што далей рабіць, для яго зараз мір гэта прыярытэт. І Расія заўсёды намагалася такім чынам застрашыць захад, каб яны пайшлі на саступкі, але ўжо па такой формуле, у якой бы Расія выглядала як пераможца. Якая гэта можа быць формула, напрыклад, новыя межы, цалкам адыход ад Расіі ці прызнанне тых тэрыторый, на якіх на сённяшні дзень знаходзяцца акупацыйныя войскі, як па факту расійскімі. Гэта адрезаны кавалак, у такой сітуацыі Украіна прайграе, калі на такіх умовах, нават на мінімуме такіх вось умовах падпісаныя. Безумоўна, Лукашенко, прабачце, Пуцін не будзе выводзіць войскі з Херсону ці з Запорожжя, гэта параза для яго, але
замацаванне прысутнасці вайсковай стратэгічнай Расіі ў гэтым рэгіёне, менавіта ва ўкраіне ў такім новым фармаце, гэта, безумоўна, перамога і палітычная параза, стратэгічная параза ўкраіны. І як мінімум на гэта якраз таки Путін нацэлівае і узмацняе вось гэтую прэсію менавіта брацаннем збраеннямі, размяшчэннем яе ў Беларусі, выпускаюць Лукашенка як такога попку, які там страшыць захад актамі агрэсіі, правакацыямі і гэтак далей. Наконт наступу, безумоўна, усе кажуць, хаця пакуль агульна на фронте сёння супраць Украіны паводле звестак сканцэнтравана больш за 400 000 чалавек, расейцаў, так, даволі жорсткія баі ідуць па 4 напрамках, і ключовым у контрнаступе новым в хвалі наступлення будзе удар по Херсону, так, гэта як адзін з стратэгічных такіх кірункаў разглядаецца. І, канешне, для адцягнення ўвагі ці для расцярушванне сілаў, перацягненне сілаў, бо і так на сённяшні момант на мяжы з Беларусію знаходзіцца каля 20 000 украінскіх вайскоўцаў, гэта тэрытарыяльная абарона, гэта памежнікі, нават можа болей, і яны будуць там знаходзіцца, нягледзячы на тое, што амаль уся прастора там замінаваная і знішчана, і пабудаваныя абарончыя валы і блокпасты і ввогуле такія сегменты абарончыя, і наступу з тэрыторыі Беларусі гэта па сутнасці закапацца ў 2 метры глыбіні, як казалі украінцы, гэтым наступ скончыцца, так. Але тым не менш арганізаваць яшчэ некалькі ракетных удараў з тэрыторыі Беларусі, туды сцягнуць знову авіяцыю і сістэмы агню, але таксама гэта небяспечна, бо украінцы ўжо не будуць устрымлівацца, так, у дачыненні да Беларусі як статус-кво, былі ўжо абазначаныя цэлі, куды могуць паляцець у адказ на атакмсы, так, ці іншыя Шторм Шадоў, гэта НПЗ, Нафтан. Гэта можа быць нават Гомель, так, некаторыя стратэгічныя аб'екты прамысловасці у Гомлю могуць быць па ім нанесены ўдары, калі толькі Украіна адчуе, што з Беларусі будуць альбо паляцяць ракеты, альбо будзе канцэнтрацыя сіл, якая будзе выкарыстоўвацца для акту агрэсіі. Удары па вайсковым аб'ектам, гэта Лунінец, гэта Зябраўка, гэта, магчыма, удары па дыслакацыі вайсковым базам у Берасці, то бок тут ужо Украіну устрымліваць ніхто не будзе. І Белгарад, і Курск, і Саратаў, і Энгельск ўжо паказалі, што ўжо няма для Украіны нейкіх фактараў устрымання, як толькі будзе нейкая пагроза, будзе нанесены масіраваны прэвентыўны нават удар па размяшчэнню войскаў пры мяжы беларускіх ці расійскіх, а таксама удар па стратэгічных аб'ектах. І Лукашенко гэта вельмі добра разумее, нездарма ён, калі была апошняя ягоная візіт у Косках у Маскву, ён апраўдваўся перад журналістамі, чаму беларусы не ваююць, не адчынілі там другі фронт, і чаму вось ёсць так, чаму там Лукашенко захоўвае такую пасіўную пазіцыю. Ён адказаў: ну так вы ж ездзіце на нашым бензіне, вось мы ж там, мірная Беларусь вам патрэбны. Але калі, канешне, тое, што ўжо было сказанае, калі для Пуціна неабходна будзе зімітаваць хаця б адкрыццё другога фронту, канешне, Беларусі будзе ў гэтым задзейнічана ў 100%. Хаця на сённяшні момант былі прагнозы, што да 9 траўня нейкія сур'ёзныя прарывы павінны адбыцца, але таксама трэба разумець, што нягледзячы на тое, што і Украіна нясе страты ў жывой сіле, але таксама і Расія выдыхаецца ў сэнсе рэсурсаў, у сэнсе велізарных стратаў, это ўжо каля 500 000 на сённяшні момант. Нават калі паглядзець гэтыя мясныя штурмы, вось амаль штодзённа гляджу, манітарую каналы, там кідаюць там сотнямі ў атаку, дзесяткамі танкі, сотнямі
вайскоўцы гэтыя мясныя штурмы яны не сціхаюць і там ужо страты напэўна вядуцца на 500 000. Это для России, конечно, дробязі, гэта нішто. Бабы еще наражаюць. Гэта сам факт, гэта велізарная колькасць, гэта самыя буйныя страты з часоў Другой сусветнай вайны. І Лукашенко гэта разумее, гэта па сутнасці нават мы ўжо неаднакратна абмяркоўвалі, з каго складаецца беларускае войска. Это 90% прызыўнікі, вайскоўцы тэрміновай службы, якія акрамя як красіць у зялёны колер траву, больш нічога не ўмеюць. Чаму? Умеюць яшчэ бардзюры ў белы. Так, могуць яшчэ бардзюры ў белы, так, ілюміній і чугуні грузіць. Па сутнасці так, вось гэта і ёсць беларускае войска. Это 18-гадовыя хлопцы, якія наўрад ці нават умеюць. Якім это войска безумоўна, на халеры не патрэбна. Безумоўна, і гэта просто мяса, якое там нават не 10 метраў не прыбежыць. Стан такі, я не кажу нават пра фізычны стан, так, ёсць нейкія там адзінкі элітарныя, гэта ССО, так, сілы спецыяльных аперацый, дзе там ад 9 до там 12 000, але нават, ну, гэта вось і ёсць, вось все, што ёсць, той патэнцыял, які на сённяшні дзень мае Лукашенко, гэта ССОшнікі, так, і то там таксама больш за палову гэта прызыўнікі, як толькі мамы, якія нават са сцяжкамі вось сядзяць і слухаюць гэтыя стендапы, так, Лукашенко, і там галавамі матаюць, наўрад ці яны згодныя з тым, каб іх дзеці палеглі там дзесьці пры мяжы у Роўнаці у Падлуцкам. Наўрад ці яны самі глотку перагрызуць Лукашенка, як толькі даведаюцца, што іх дзеці пойдуць ваяваць, а акрамя гэтага ж трэба мабілізаваць рэсурсы. Ну, гэта ж не ўсіх ты 45 000 пашлеш на Украіну, так, ну, гэта вось наша беларуская сённяшняя лукашэнкаўская армія 45 000. Ты іх усіх не пайшлеш, то трэба ж прыкрываць там недзе ад літоўцаў мяжу, там же 90 000 стаіць. Ну і акрамя гэтага, канешне, трэба неабходна сканцэнтраваць і сілы расійскія тут. І яшчэ раз падкрэслю, што уключэнне Беларусі, уступленне ў Беларусі ў вайну, гэта, канешне, адчыняе дарогу для, ну, скажем, наўпрост інтэрвенцыі краін НАТО ў Беларусі. І Беларусь робіць ужо канкрэтнай кропкай для удару па нашай краіне. Ну, галоўнае, канешне, нанесці некалькі удараў па драздах, і на гэтым вайна скончыцца. Ну, тым не менш, прысутнасць ядзернай зброі гэта вельмі небяспечна, прычым што ядзерная зброя кантралюецца расейцамі, і вось гэта можа быць праблемай нават не выкарыстанне беларускай арміі, а выкарыстанне ядзернага расейскага ўзбраення расейцамі для нейкіх правакацыяў ці удараў. Не трэба забывацца, акрамя Чарнобыля, так, ёсць яшчэ Ровенская атамная электрастанцыя, якая ад мяжы з Беларусі там недзе каля 50 кіламетраў, адна з самых буйных у Европе. Ёсць Запорожская, дзе ўвесь час нейкія правакацыі адбываюцца. То бок, канешне, Пуцін у сваім вар'яцтве, ён на мяжы вось гэтага апакаліпсісу святовага знаходзіцца, але не бачу на сённяшні дзень ніякіх фактараў, якія паказвалі, што Пуцін збіраецца спыніць вайну, ён у яе будзе працягваць усімі сродкамі, якія ёсць, тым ліку і коштам Беларусі. Дзякуй. Так, гэтае пытанне, конечно, можна было б працягваць, але трэба іншае закрануць. Дарэчы, вось глядач пад нікам «Беларускі свет» просіць перадаць Паўлу Усаву для магчымага выкарыстання, калі яму спадабаецца. Ён прыдумаў тэрмін такі паліталагічны – лукарашызм. Ну, добры тэрмін, дзякую. Я зараз шмат ужо такой тэрміналогіі з'яўляецца. Думаю, што і гісторыкі, і палітолагі яшчэ будуць рознымі механізмамі ці дэфініцыямі спрабаваць акрэсліць тое, што ў Беларусі адбываецца. Але лукарашызм даволі добры тэрмін, дзякую.
Я думаю, что он будзе зараз ўжо мемам. Ну так. Так, Валерий Цыпкало, нібыта. Ну вот ёсць тут у нас перыядычна ў каментарах хтосьці под ником Валерий Цыпкало. У меня вопрос к Павлу Усову. Если я вам дам информацию и, может быть, вступлю в вольную Беларусь или задоначу, будет ли это гарантией того, что у меня будет защита от люстрации в будущем? Я замест Павла откажу вам у вашем же стыле. Ведаеце, я тут бачыў такую размову на тему люстрации паміж лідаркай двух лідараў выбарчых спісаў Азарова і Мартынавай, якія сказали: нас не, вот нас не, а вот, напрыклад, Турарбекову вот надо там поглядеть, там где там можно люстрировать. Так что вы туды, да их, там специалисты по люстрациям, так что калі ласка. Я дадам, что люстрация гэта неабходны інструмент для аздараўлення нашага грамадства. Нават апозіцыю неабходна люстрировать значна больш прынцыпова, чым тых, хто умоўна там у сістэме знаходзіцца. І вось тое, што ускрылі кіберпартызаны, тое, што мы ведаем, так, нават у так званай апозіцыі, партыях знаходзяцца тыя людзі, якія пісалі даносы на беларускіх змагароў, на беларускіх апозіцыянераў. Бо неадчыненне, неразуменне таго who is who, так, наколькі чалавек быў скарумпаваны маральна, так, гэта азначае, што пры ўладзе могуць знаходзіцца людзі, якімі лёгка можна кіраваць і лёгка можна маніпуляваць. Таму, напрыклад, для кіберпартызанаў вось такая падтрымка ў той дзейнасці, што яны робяць адносна выкрыцця спісаў, і ілюстрацыю трэба праводзіць якраз такі ўжо зараз. Што тычыцца там тых людзей, якія перайшлі з сістэмы, так, у 20-й год, ну гэта не знімае з іх адказнасці адносна таго, што яны рабілі да 20-го году. Тут няма чыстай старонкі, якую можна перагарнуць і, раз сказаўшы «Жыве Беларусь», забыцца пра тое, што было зроблена да 20-го года, бо прыгадаю, што да 20-го году па сутнасці вось 20 з нечым гадоў людзі гэтую сістэму будавалі, гэтую сістэму абслугоўвалі, і ў якім аспекце, наколькі яны ў гэтым былі задзейснены, ну, павінна вырашаць пэўная камісія, якая ўсё роўна павінна быць створана. Інстытут народнай памяці, як гэта ёсць у Польшчы, і, канешне, адмысловае следства, адмысловы прокурор, адмысловы следчы павінен гэты працэс рэалізоўваць, і неважна хто, як толькі выявіцца інфармацыя, што тыя ці іншыя асобы былі, удзельнічалі ў рэпрэсіях супраць палітычных апанентаў, супраць апазіцыі, неважна, гэта ідэалагічныя рэпрэсіі, гэта палітычныя рэпрэсіі, ну, яны павінны несці адказнасць. Як мінімум, такіх людзей у публічнай палітыцы не павінна быць. Просто я трошку так у бок, мне просто цікава, можа быть, вы мне падкажаце, бо таму што я так і не разабраўся. А вы бачылі на уласныя вочы гэта віншаванне ад Лукашэнкі Зянону Станіславовичу? Як яно выглядала? На сённяшні момант не магу вам на гэтае пытанне адказаць. Усё, што датычыцца гэтага пытання, якое ўзбудзіла увесь... Не, ну просто цікава. Я нават не да таго, чаму Лукашенко раптам вырашыў яго павіншаваць, а просто як яно выглядала. Вот это на паперцы, гэта там нехта прыйшоў, там перадаў вусна, вот што гэта? Не магу вам сказаць. Усе пытанні датычна гэтай з'явы. Для мяне яна таксама цікавая. Ёсць маё меркаванне, чаму гэта было зроблена. Ну, выкажыце яго. Ну, я думаю, што з аднаго боку гэта спроба адцягнуць увагу ад таго, што адбываецца і ў Беларусі, і вакол Беларусі, стварыць інфармацыйны прэтэкст для дыскусіі, для яшчэ большага напружання ўнутры апазіцыйнай серадовішча. Ну, а з іншага боку, ну, можна сказаць, што нягледзячы на абсалютна варожае стаўленне і гэта непрымірымыя бакі, Лукашенко прызнае
значную ролю Пазняка ў будаванні Беларусі. Я думаю, што без незалежнасці па сутнасці не было б Лукашенко. Дарэчы, вось пра рэпрэсіі просто коротко. Мы уже привыкли до того, что умовно кажучи, такие там проекты, там СМИ, телеграм-каналы, там YouTube-каналы признаются лукашистами, там экстремистскими материалами, экстремистскими формованиями, и тому для меня новиной не стало то, что здзіўленнем, скажем, не стало то, что проект «Народный репортер», віншую Кабанова и Петрухина с гэтым, дарэчы, признали экстремистским формованием. Але, ведаеце, мне вось троху здзівіла, что ўжо, я так разумею, гэта першая коалиция команда Латушки и рух за свободу признана экстремистским формованием. Варта чакаць, что зараз усе вось гэтыя умоўныя выбарчыя спісы будуць прызнаныя такими формаваннями. Так усё, оппозиция по факте коллективная оппозиция, признаная экстремистским формированием. Для чего признаются экстремистским формированием гэтыя структуры? Просто узбуджаются потым криминальные справы и отбываются репрессии ў дачыненні да людей, якія ў гэтым працэсе удзельнічаюць. Ну, больш таго, ўжо па факце самого галасавання, удзел у галасаванні таксама будзе прызнаны як удзел у экстремістскім фарміраванні, стварэнне атмасферы страху, каб людзі баяліся галасаваць, ну і непасрэдна рэалізацыя рэпрэсій у дачыненні да сем'яў тых, хто будзе ў гэтым працэсе удзельнічаць, дадатковы псіхалагічны ціск, ну і дэманстрацыя сілы і дэманстрацыя рэсурсаў, у якіх хапае дзеля таго, каб далей рэалізоўваць рэпрэсію ў дачыненні да беларусаў унутры краіны і ў замежжы. То бок, яшчэ раз падкрэсліваецца, што ніякіх саступак, ніякага злагоджання сітуацыі палажэння, ніякага кампрамісу ўжо не будзе. То бок, вось тое, што Лукашенко казаў пра гатовасць весці вайну там з Захадам, то тут штодзённа дэманструецца готовасць весці вайну з апазіцыяй і з антырухам, антылукашэнкаўскім, антыпуцінаўскім рухам у Беларусі за межамі. Таму тут уся, якая заводна апазіцыйная дзейнасць будзе прызнавацца экстрэмісткай. Ну да, учора под ну, то есть у стрыме ў каментарах один написал наш глядач про тое, что Мінск завешаны баннерамі с выявай першай беларускай касманаўткі, на што хтосьці адказаў: трактарыстаў не хапае, затое касманаўтка ёсць. А я б дадаў про тое, што працоўных людзей не хапае, вакансій да халеры, а зато сілавікам праца ёсць, працы хапае і сілавікоў хапае. Ну, гэта звычайны метад тыраніі ці бальшавізма пры захопе ўлады. Іх не хвалюе, і Лукашенко ўжо не хвалюе, як хутка і ў якім накірунку будзе дэградаваць Беларусь. Яна дэградуе. Тут ужо казалася і пра недахоп працоўных рук, і пра праблемы ў ахове здароўя ў сістэме, у шпіталях, пра праблемы інтэлектуальнага плану ва універсітэтах. Я, дарэчы, ось мне было неабходна пісаў CV на адзін навуковы праект, зайшоў на сайт свайго універсітэту, які я скончыў, Магілёўскі універсітэт. Просто жах, што пераўтварыўся факультэт гістфак, які быў той же гістфак, які Лукашенко калісьці скончыў на Магілёўскім дзяржаўным універсітэце, тады інстытут педагагічны. Яго злілі з філалагічным факультэтам, гэта гісторыка-філалагічны факультэт. І вось кіраўніком, дэканам гістфака з'яўляецца чалавек, хоць і кандыдат навук, які займаўся вывучэннем пытанняў ЖКХ. То бок, я просто артыкулы ёсць нейкія такія дзіўныя, нават выгляд знешні. Гэта нейкі ўзровень, не хачу абражаць, нават некаторыя тэхнічныя вучылішчы выглядаюць значна лепей па складу
і рэпрэзентатыўнасці выкладоўцаў там на здымкі паглядзець просто бачна наколькі адукацыя прафесура і акадэмічная эліта, ну гэта паказчык універсітэт, гэта ўсё ж такі тое, што фарміруе нашу будучыню і пераўтварыць універсітэт, пераўтварыць гістфак, які лічыўся там ледзь не элітарным у Магілёўскай вобласці, нават лічыўся элітарным. Дарэчы, гэта пытанне да Марзулюка, які там усё там бегае па гэтым верхоўным радам, парламентам і гэтак далей. Ён таксама яго скончыў. Во што вы пераўтварылі Магілёўскі гістфак? Гэта жудасць проста. А я ўяўляю, што там у іншых універсітэтах робіцца просто вынішчэнне дашчэнту вышэйшай адукацыі за тое, калі там прыязджае туды нейкі спадар азаронак, зганяюць там студэнтаў, як нібы прыехаў вялікі акадэмік. Вось на што скірована ўсё у сістэме Лукашенка на вынішчэнне адукацыі, на вынішчэнне будучыні. Гэта тое, з чым прыйдзецца нам сур'ёзна мець праблемы пасля вызвалення краіны ад лукашызма. Дэградацыя страшэнная, інтэлектуальная дэградацыя, фізычная дэградацыя. Гэта такі сістэмнае вынішчэнне Беларусі. Хацеў бы закрануць яшчэ цікавую сітуацыю, якая адбываецца, ну, умоўна, это скажем, на беларуска-польскай мяжы. І я нават не пра тое, што нават аўчарка нямецкая збегла ад беларускіх гэтых нібыта памежнікаў да польскіх. І я нават не пра тое, не пра расійска гэтага дэзерціра, які просто з фронта збег і чамусьці праз Беларусь таксама ў Польшчу уцёк. Зараз яго там спецслужбы польскія правяраюць. І нават не пра чарговы мясны штурм мігрантамі беларуска-польскай мяжы. Я пра уцёкі з Польшчы суддзі Шмыта, як правильно, все ж таки Шмыт по-польску, а по-расійску я бачыў. Ён же ж адкрыў нават ужо чалавек, які не ведае расійскай мовы, ужо умудрыўся свой там тэлеграм-канал завесці на расійскай мове, нібыта там знаходзячыся ў Беларусі, і адным з першых фота, якое ён там выставіў, гэта фота бутэлькі гарэлкі Бульбаш. Ну, гэта можа быць прасведчыць пра тое, як напісаў, здаецца, Гурневіч, што чакае, які лёс чакае гэтага перабежчыка. Але як это адаб'ецца, як вы ўвогуле ацэньваеце гэты падарунак лукашэнкаўскай прапагандзе, і як гэта паўплывае на адносіны паміж Беларусі і Польшчай? Ну, ніяк не паўплывае. Ну, гэта натуральны... Добра, знойдуць яму месца ў якім-небудзь фрунзенскім суде? Нічога яму не знойдуць, будзе працаваць на нейкай фабрыцы, як калісьці працаваў сваршчыкам разам з Пратасевічам. Лі Освальд. Не, такіх людзей чакае марны лёс, бо гэта шырпатрэб на аднаразавае выкарыстанне ў мэтах прапаганды, як таксама выкарысталі Чычко, ну агульна відавочна. Тут ужо і Зміцер Гурневіч пра гэта пісаў, выкарыстоўваючы польскія СМІ, што у Шмыта так, ну, па-першае, ён вёў тут антыправавую дзейнасць, парушаючы закон, збіраючы інфармацыю на суддзяў і займаючыся хейтам. Як аказалася, потым над яго сышла жонка, ён меў прыватныя праблемы, ён гэта ўсё, канешне, калі пачаліся выкрываць вось гэтыя злачыны у сістэме судовай, так, пры новай уладзе, у яго пачаліся праблемы, псіхалагічныя зрывы. Ну і ў такой сітуацыі, як, дарэчы, тое ж самае, як з Чычко, куды бегчы, так, вось трэба прадаць родзіну і прадаць яе даражэй, неважна каму. Зразумела, што яны вераць у тое, што Пуцін ці Лукашенко гэта купяць, прынамсі на нейкі час, як заўсёды гэта было ў савецкія часы, асабліва ва ўмовах пашыраючыгася канфлікту, перабегаць будуць і туды і адтуль, і разумеючы, што вось чым грамчэй ты крычыш, што у Польшчы ці ў Европе фашысты, тым ты больш разлічваеш на тое, што
табе там нешта дадуць. Так, таўсцейшая каперта будзе. Так, ну яны у гэта вераць, але тое ж самае, што было, вось, калі пачытаць біяграфію і лёсы Лі Харлі Освальда, які верыў у тое, што ў Савецкім Саюзе ён будзе притулены, што ён застанецца ў Маскве, што яму дадуць там кватэру, ён меў праблемы і псіхалагічнага характару. Разумныя людзі, калі гэта не шпіёны, як Кім Філбі, так, у Савецкі Саюз ці ў Беларусь не пабягуць. Ну, атрымаў Депардье пашпарт расейскі, там недзе, дзе он там у Омску ці ў Челябінску, кватэру яму далі. Нешта я не бачыў, каб ён там шчаслівы ў гэтай кватэры. Разводзіў вінаграднікі в Омску. І хіба ўжо нават адмовіўся ад пашпарту. Адзіная з такіх квазіпрамінентных людзей, якія ўвесь час абслугоўваюць Пуціна, застаўся, вылецела з галавы гэтай, ну, актор амерыканскі, які вось якраз быў на інаугурацыі Пуціна. Этот поедатель морковки, да? Так, он из Лукашенко, Депардье там косил траву з Лукашенко, то бок, ну, такой вось самая нейкая такая вынішчэнне, дэструкцыя. Збольшага это людзі, якія ўжо самі сябе знішчылі. Іх нічога там не чакае ў Беларусі. Яны, вось, як добра было зазначана, вось бутэлька водкі, гэта тое, што іх чакае. Ні радзімы, ні сяброў, ні там яны нікому не патрэбныя будуць. Ну, добра, яшчэ там на пару інтэрв'ю паклікаюць і забудуць. Потым будзе вісець на слупе, як Чычко, вось, памятаеце пра Чычко, вось чарговы будзе шмыт. Во гэты банер, дзе Чычко, з другога боку будзе шмыт. Так. Ну, можна яшчэ павесіць разам з Васілевіч на Менску. Добра, но дзіўная, конечно, сітуацыя, такі падарунак лукашэнкаўскай прапагандзе, паглядзім, скарыстацца-то скарыстаюцца, наколькі гэта спрацуе, ну, будзе бачна. Давайте трошечку, можа быць, закранем выбары ў Коордынацыйную раду. Зараз такая модна ацэніць праграмы, з якімі ідуць гэтыя выбарчыя спісы. Што б увогуле хацелі сказаць з гэтай нагоды? Нічога. Так, не расстраивайте мяне, я чакаю тут какого-нибудь хейта, жэлчы, ўсё астатняе. Тут, я думаю, что перш за ўсё журналісты павінны уважліва прачытаць тое, што завецца праграмамі, але гэта нават... Ну, ладно, праграма, сам працэс, як ён рухаецца, вот, на ваш погляд? Я пакуль не бачу. І шчыра кажучы, ну, нейкай дынамікі ў гэтым працэсе і за гэтым не сачу. Адно магу сказаць, вось учора адмыслова прачытаўся гэтыя праграмы, там 12 гэтых праграм. Ну, шчыра кажучы, як па мне, то калі нейкая палітычная сіла, якая прэтэндуе не толькі на коордынацыйную пасаду дзесьці ці мандаты ў Коордынацыйнай рады, але ці не лезе ў будучую палітыку Беларусі, калі яны выкладаюць у адчынены доступ паперку, дзе на паўстаронкі, і гэта называецца праграмай, ну, для мяне гэта проста зневажлівае стаўленне да людзей, да якіх ты звяртаешься, каб яны прагаласавалі. І такіх праграм на одну старонку аж 6, то бок палова так званых блокаў, так званых палітычных сіл з прэтэнзіяй на нейкае палітычнае лідарства выстаўляюць праграму, якая па сутнасці з'яўляецца смеццем. Гэта проста плюнуць у твар людзям, паказаць ім, што вы для нас нічога не вартыя, бо мы вам нічога не прапануем. Ну, Павел, ну ўсё адно ж ніхто тыя праграмы не чытае. Ну, апроч вот вас, там, мяне, там і Балаганова. Калі гэта нікому не патрэбна, так, і ніхто, і яны гэта разумеюць, і людзі гэта разумеюць, што гэта нікому не патрэбна, то я лічу, што лепей ввогуле гэты працэс зараз зачыніць. Бо калі мы ў такіх рэчах, ну, якая задача ввогуле гэтага працэса выбару галасавання ў Коордынацыйную раду і самого інстытута Коордынацыйнай рады? Гэта паказаць, што апазіцыя нечага вартая, што яна лепшая ў палітычным сэнсе, у маральным сэнсе, у бачанні перспектыў, у бачанні развіцця лепшая ад тых людзей, якія сёння ўтрымліваюць уладу.
Але гэты працэс паказвае, што апазіцыя не то, што не лепшая, яна горшая, бо яна просто нават зневажліва ставіцца да тых людзей, якія умоўна падтрымліваюць апазіцыю. Так нельга рабіць. Задача каардынацыйнай рады паказаць, што яна збірае лепшых людзей, што гэта эліта апазіцыйная. Калі вы эліта, у вас павінна быць бачанне таго, што ёсць каардынацыйная рада, бачанне таго, што вы збіраецеся рабіць у гэтай каардынацыйнай рады. А там няма ні першага, ні другога. І не трэцяга, там увогуле нічога няма. І гэта проста выпальванне. Прапагандзе лукашэнкаўскай нічога не трэба рабіць, проста вось цытаваць гэтыя праграмы, паказаць, што гэтыя праграмы варты. Нічога не варты. І гэта наша з вами праблема, бо калі мы просто не ў стане сфарміраваць нармальныя інстытуты, і гэта адпужвае людзей, просто разумеючы, што это будзе вось такі цырк, людзі сур'ёзна просто туды не жадаюць ісці. Я думаю, што тут пытанне да ЦИКа таксама. Павінна была бы быць фільтрацыя. Праграма павінна адпавядаць нейкім патрабаванням, як і гэтыя спісы. Ну, калі мы гуляем сур'ёзныя дэмакратычныя гульні, а не у проста абы што. А гэта на сённяшні дзень абы што. Ну добра, 6 абы што. Ну, а астатнія? Ну, ёсць добрыя праграмы, згодныя, ёсць, ну, пастараліся, так. Там пастараліся гэты блок Латушка, так, і Губарэвіча, ну, там бачна рука прафесіянальнага номенклатурнага апозіцыянера, хаця там збольшага не праграма, а змест таго, што было зроблена НАУ і умоўна кабінетам, ну, парадавалі ў некаторай ступені маладзёвая група, там моладзевы наступ, так, іх праграма, ну, хаця яны відавочна ў палітыцы толькі пачынаюць сваё жыццё палітычнае, но она выглядае лепей, чым гэты еўрапейскі выбар праграма ключовага дарацы Ціхановскай Дабравольскага. Ну, гэта ввогуле несур'ёзна. Ну, сілавікі, я не кажу пра блок Азарова, там таксама вельмі слабая праграма, як гэта называецца? Воля і другія, вылецела з галавы. Там незалежныя беларусы, хаця вось гэтая праграма незалежнай Беларусі напісаная на расійскай мове. Ну, шабуцкі, ну, 4 праграмы з 12 на расійскай мове напісана. Ну, але так, прынамсі, чалавек падышоў сістэмна да гэтай працы. Блок Пракоп'ева і Ягорова добрая праграма, хаця там ёсць такі перлы, я выставіў учора, яны збіраюцца пунктам ключовым зрабіць вынішчэнне непатрэбных сущнасцей. То бок, вось ёсць нейкія структуры паралельна, іх трэба нейкім чынам ліквідаваць. Якім чынам яны збіраюцца гэта ліквідаваць, я не ведаю. Чужынцы такія. Это, можа быць, каардынацыйную раду маюць на ўвазе? Пройдуць і знішчаць, разваляць знутры? Ну, карацей, вось 50-50, так, ёсць людзі, якія, ну, прынамсі, з фармальнага пункту гледжання падышлі ўсё ж такі грунтоўна, таксама вось праграма блока ці групы на чале з Розай Туранбекавай, ўсё ж такі адказна. Ну, прынамсі, ну, ясна, што гэта гульня, нейкая фармальнасць. Ну, але калі вы ўжо гуляеце, ну, хаця б стварыце выгляд, што для вас гэта сур'ёзна, а не нейкая там прафанацыя. Ну, але яшчэ горш будзе, калі вось людзі, у якіх няма праграмы, ніхто іх не чытаюць, вось за іх будуць галасаваць. Гэта сведчанне таго, што людзі, якія будуць браць удзел у галасаванні, яны будуць галасаваць за форму, а не за сутнасць. І гэта паўтарэнне лукашызму. То бок я заклікаю, вось дзякуючы тут магчымасцю, заклікаю ўсё ж такі тых, хто збіраецца галасаваць, усё ж такі азнаёміцца з праграмамі. Перш за ўсё. Каб разумець, што, бо інакш, ну, проста будзем займацца імітацыі ўсё жыццё і да зменаў ніколі не дойдзе, бо змены павінны пачынацца вось гэтых дэмакратычных інстытутаў. Насамрэч, калі сфарміруецца гэтая каардынацыйная рада шляхам нейкага галасавання, наколькі яна будзе рэпрэзентатыўна, гэта другія пытанні. Ну, каб гэта былі людзі проста ўсё ж такі лепшыя з таго, што мы маем у апазіцыі, а не быў чарговы канцэрт і цырк знову з выкрыццём тых, хто піша даносы і гэтак далей.
Ну але калі ўсё ж таки, ну я не кажу можа быть пра ўсіх, хтосьці можа вось так по як это там спусця рукавы там паставіўся до гэтага пытання, але ёсць ж сур'ёзныя людзі, якія ідуць, ну і той же самы Латушка, там і та ж самая Турарбекова, пры ўсім тым, што абыякова, як вы кажаце, паставіўся до напісання праграмы, той же самы Добровольскі. Ну ўсё ж таки, калі такія людзі ідуць, можа у іх атрымаецца гэтую структуру неяк, яе ўзровень подвысіць? Ну не атрымаецца подвысіць узровень, бо калі вось вы сказали про і Павла Латушка і про Добровольскага, ёсць две структуры, ўзровень якіх трэба было подвышаць і развіваць. Гэта офіс Ціхановскай, гэта кабінет. На сённяшні дзень кабінет у сур'ёзным крызісе знаходзіцца. У сур'ёзным там не хапае людзей, туды ніхто не хоча ісці у сэнсе займаць пасады, ключовыя пасады, іх і няма жадання. То бок як можна подвысіць больш складаную сутнасць, бо все ж таки коордынацыйная рада, яна больш складана, гэта калектыўны орган, калегіяльны, там будуць спрэчкі, там будуць фракцыі, там будзе незгода, калі простыя элементы, інструменты немагчыма перафарматаваць і зрабіць з іх эфектыўнымі. То бок і кабінет, і офіс, я кажу. Таму я не лічу, што па сур'ёзнасці так, па выкананню фармальных патрабаванняў я абсалютна згодны. Знову тут толькі да блока Латушка, а не Добровольская, бо та праграма, канешне, гэта не праграма, гэта нейкая, просто фармальная фармальнасць. Ось фармальная фармальнасць, нават больш, чым фармальная фармальнасць. Для такога людзей такога ўзроўня нібы прадстаўляюць з аднаго боку людзей, якія ў офісе і ў кабінеце, напісаць такую паперку, ну гэта сорам. Спадар Александр, ай-яй-яй, і ўсё ж таки палітычны дарадца і чалавек з таким багатым палітычным вопытам. Нехорошо, несур'ёзна. Вот мы со спадаром Павлом пакрыўдзіліся ад усіх выбаршчыкаў, якія маглі б вот прагаласаваць. Мяне вось яшчэ один момант. Калі людзі свядома пішуць такія праграмы, то у мяне ўзнікае просто ўражанне, што асноўная мэта гэта якраз такі, каб дэматываваць людзей, якія будуць чытаць і паглядзець, што гэта такое, увогуле браць удзел у гэтым працэсе галасавання. Адзіны інстытут, які больш-менш на пачатку, не знаю, не ведаю, як зараз сітуацыя, дзейнічаў згодна з формамі, працэдурамі, гэта выбарчая камісія. Вось яны сабраліся, якія там паседжанні праводзілі, протаколы публікуюць, то бок, ну вось фармальна так, як павінны функцыянаваць орган, бо там збольшага адвакаты, людзі, якія ўсё ж такі фармальна, але адказна падыходзяць да правілаў. А іншыя, ну, на жаль, вось не выпрацавалася культура правіл, нават калі вы бачыце, што гэта проста гульня, ну ўсё ж такі гуляйце па правілах. Да, добрая парада. На жаль, трэба нам завяршаць. Вот на дзіва вельмі шмат прыйшло, ну як шмат, два агента прыйшло до нас у каментары. Агент Вольнай Беларусі с аднаго боку, вот нік такі, а другі агент Раймон. Так что цікавая тут спрэчка нават з'явілася ў каментарах. Я думаю, спадар Павел, як будзе ў яго цікавасць, час і натхненне, то ён пачытае. Але ў любым выпадку дзякуй за нашу сённяшнюю сустрэчу, размову. А мы будзем працягваць аналізаваць і праграмы, і не толькі іх, а ўсё, што адбываецца ў Беларусі за яе межамі. І не забывайте подписываться на телеграм-канал спадара Усова, на YouTube-канал не раю подписываться, бо он еще одно нечто его запустил, вот, докладнее запустил и кинул. Так что на YouTube-канал, на телеграм-канал Павла Усова, ну и про YouTube-канал Еврорада не забывайте, подписывайте, расширяйте, ставьте свои подобаечки, натискайте на звоночек, пишите комментарии, а мы протягиваем до встречи и живе Беларусь.